вітання. Наша здымачная група ўжо апранулася і паела па-беларуску, і таму мы мусім крочыць далей, бо наперадзе яшчэ шмат вандровак і цікавостак. І сёння мы разам з маладым гісторыкам і краязнаўцам Уладзімірам Булаўскім распачнем занатоўваць цікавыя звесткі з нашай мінуўшчыны. Карацей, запрашаем на першы вясновы шпацыр па таямніцах віцебскіх замкаў. Добрый дзень. Спачатку, адкуль пачынаўся горад? Калі пачынаць гаварыць пра гісторыю стварэння Віцебска, гісторыю заснавання Віцебска, то, безумоўна, трэба пачаць гаворку з яго сэрца, з месца, дзе стаяў верхні замак горада Віцебска ўжо ў 14 стагоддзі як вялікае умацаванае абарончае збудаванне. Але перад гэтым можна вярнуцца нават на некалькі тысячагоддзяў назад. А сэрца горада цудоўна бачна сёння з Успенскай гары, акрэслена ўзбярэжжам Віцьбы, высокім берагам Двіны, вуліцай Замкавай і плошчай Свабоды. Менавіта тут у першай палове першага тысячагоддзя з'явілася сталае пасяленне чалавека. На месцы сённяшняга будынка гарвыканкама і тэатра Лялька узвышалася гара Ламіха, а нацыянальны коласаўскі тэатр стаіць на колішнім абарончым вале. У 6-8 стагоддзі гэту тэрыторыю засялілі плямёны крывічоў, а сам горад стаў значным цэнтрам на шляху з вараг у грэкі і ўвайшоў полацкае княства. Афіцыйная дата заснавання Віцебска – 974 год. Першая дакументальная згадка датуецца 1021 годам, але ж мы смела можам лічыць наш горад яшчэ больш старажытным. У 12 стагоддзі Віцебск вылучыўся як самастойнае полацкае княства і пачалась такая вялікая перабудова ўласных вялікіх умацаванняў. І натуральна, што з архітэктурных нейкіх драўляных помнікаў нічога не захавалася, але мы можам назіраць зараз якраз рэшткі абарончага вала 12 стагоддзя. Пойдзем туды паглядзім? Цудоўна. У сярэдзіне 12 стагоддзя князь Васілька, як адзін з такіх правадыроў незалежнага віцебскага княства, пачаў умацоўваць горад і быў насыпаны велічэзны абарончы вал, 12 метраў агулам гэта ўсё выглядала. І там была вельмі цікавая сістэма насыпання. Там выкарыстоўвались бярвенні, которые перасыпались глінай, каменем, потым зноў пласт бярвенняў. Што цікава, для таго, каб зрабіць гэтай натуральнай канструкцыі, было выкарыстана амаль 12 гектараў леса. То бок тэрыторыя замка яна была ў некалькі разоў меншая, чым лес, который выкарыстоўвалі для абароны гэтага замка. Ну і натуральна, што вся гэтая сістэма абарончых валоў, которая проходила по ўсяму перыметру паўночнаму і заходняму верхняга замка. Яна была цэнтрам рэзідэнцыі князя і самых заможных гараджан, так сказать, верхушкі, эстаблішмент горада Віцебска. І тады ўжо былі пабудаваны першыя мураваныя будынкі ў Віцебску, пра што мы, напэўна, будзем казаць далей. Ну добра, пойдзем тады далей. У 12 стагоддзі дзядзінец разрастаўся, горад таксама як бы павышаў сваё значэнне, былі заключаны гандлёвыя дамовы з Рыгай, з Ганзейскім саюзам, але ўжо паўставала вялікая дзяржава, вялікае княства літоўскае. І ў 1318 годзе сын вялікага князя літоўскага Гедыміна Альгерд пабраўся шлюбам з дачкой апошняга віцебскага князя Ярославам Васильевичем. І праз 3 гады князь Віцебскі памірае, не пакінуўшы сыноў, і віцебскае княства і сам Віцебск пераходзіць у спадчыну да Альгерда. Такім чынам ён быў негвалтоўна далучаны да вялікага княства літоўскага. Альгерд, разумеўшы всю стратэгічную значнасць Віцебска, пачынае тут глобальныя перабудовы. З сярэдзіны 14 стагоддзя Альгерд узводзіць, ініцыюе звядзення вялікіх мураваных абарончых пабудоў у Віцебску. І, натуральна, тады ўжо мы можам казаць пра стварэнне і верхняга замка, у тым ліку, і ніжняга замка. Калі распавядаць пра больш падрабязна, то натуральна, што не хапае нам дамінанты, не хапае гары Ламіхі, которая узвышалась прыкладна на ўзроўні трэцяга паверха сучаснага гарвыканкама. То есть гара была вышынёй каля 20 метраў, 130 метраў у працягласці. Ну і зараз мы можам назіраць невялічкі такія рэшткі, схілы. Тое, што засталося, на жаль, так, але і гэтага ўжо немало.
У сістэму непасрэдна верхняга замка ўваходзіла 8 магутных вежаў, которые складаліся з так званай великакняжской цэглы. Кожная цэгліна была каля 7 кг вагой. На самой гары знаходзілась рэзідэнцыя князя і знаходзілась, это ўжо дакладна вядома, мураваная царква святога Михаіла. Паглядзець, што там мы можам назіраць сучаснага. Росквіт верхняга замка прыходзіцца на 14 стагоддзе, калі горад знаходзіўся ў складзе Вялікага княства Літоўскага. Але ўнутраныя грамадскія канфлікты прывялі да разбурэння абарончых пабудоў. Знакаміты Вітаўт 2 разы браў аблогай Віцебск і істотна парушыў цэласнасць замка і зруйнаваў частку каменных збудаванняў. Мы якраз знаходзімся на тэрыторыі колішняй замкавай гары. І, дарэчы, трэба сказаць, што першыя вуліцы ў горадзе, яны непасрэдна ўзніклі на гэтым месцы. Прыкладна вось на гэтай тэрыторыі была вуліца Прабойная, которая прабівала верхні замак і замкавую гару фактычна напапалам і выходзіла да сучаснай плошчы Свабоды. І таксама адна з першых вуліц – гэта сучасная вуліца Пушкіна, которая, так сказать, аддзяляла гару Аміха ад такіх больш простых паселішчаў, што называецца, не княжскага характару. В драўляна-каменным стане мы можам назіраць замкі Віцебска і верхні замак у прыватнасці на вядомым чарцяжы 1664 года. В 1654 годзе пачалася вялікая вайна з маскоўскай дзяржавай, і Віцебск трымаў аблогу амаль 20-тысячнага войску 3,5 месяцы. У склад Рэчы Паспалітай Віцебск вярнуўся ў 1607 годзе, але ж канчаткова адбудаваць да былой велічы верхні замак не атрымалася. Падчас паўночнай вайны Пётр I аддаў загад знішчыць усе абарончыя збудаванні. Прычына, па меркаванні многіх даследчыкаў, надуманая. Расійскі імператар лічыў, што Віцебск у змове са шведскімі войскамі. Так, 1708 год стаў апошнім годам існавання верхняга замка. Пасля гэтага і саму гару Ламіху пакрысе пачалі знішчаць, зрываць на будоўлю. У 19 стагоддзі на гэтым узвышшы адпачывалі гараджане. На былых замкавых вулках размясціліся сцэна, сквер, сад, першы тэатр. Забудова развівалася. Канчатковае рашэнне аб знішчэнні замкавай гары было прынята ў канцы 19 стагоддзя. Зараз пра гару Ламіху і славутую гісторыю Віцебскага замка нагадваюць толькі невялікія ўзвышшы і рэшткі абарончага валу. А яшчэ вялікі археалагічны скарб, які сёння знаходзіцца ў нас пад нагамі ў закансерваваным стане. Вось, так, мы непасрэдна стаім, мы стаім на ўсёй гэтай тэрыторыі. З 1975 года праводзіліся археалагічныя раскопкі, што дазволіла паказаць, што ў Віцебску як мінімум з 9 стагоддзя на гэтай тэрыторыі жылі славянскія плямёны. Унікальныя знаходкі, которые пры гэтым былі знойдзены, которых няма ў прынцыпе нідзе. Ва ўсходняй Еўропе шахматная фігурка ладзі, зробленая з косткі і дрэва, і рэшткі дуды, старажытныя інструмента, валынкі. Так? Яна была датавана 13-14 стагоддзем, пры гэтым першыя пісьмовыя звесткі пра выкарыстанне гэтага інструмента на ва ўсходняй Еўропы датычацца толькі 15 стагоддзя. То есть Віцебск, мы можам сказаць, такім інтэлектуальна-музычным цэнтрам, прагрэсіўным цэнтрам на той час як мінімум быў. У 1980 годзе у Віцебску было прынята рашэнне аб стварэнні археалагічнага музея. І вось якраз тэрыторыя, дзе ёсць зялёныя насаджэнні, тут быў зроблены такі невялічкі крыты драўляны навес. 8 год прастаяў гэты навес. За адсутнасцю фінансавання навес быў разабраны, але ідэя стварэння музея археалагічнага ў Віцебску дагэтуль жыве, і фактычна можна хоць зараз браць, раскапваць, пакуль падымаць. Так, натуральна. На тэрыторыі сквера паміж вуліцамі Пушкіна і замкавай цудоўна захаваліся рэшткі бярвенчатых насцілаў вуліц і драўляных пабудоў 12-14 стагоддзяў. Фактычна мы і сёння ходзім па старажытных вулках Віцебскага замка. Замкавая вуліца, дарэчы, яна... Так, яна была мяжа паміж верхнім і ніжнім замкам, і адна з самых старажытных вуліц, которые можна датаваць прынамсі 12 стагоддзям дакладна. Вось, і якраз, я думаю, на ёй можна будзе завершыць наш сённяшні расказ. Вельмі добра, што зараз ужо у 1974 годзе была вернута назва колішняй вуліцы Кірова
была вернута назва Замкавая вуліца, каб гэта натуральным чынам і не толькі папулярызуе гісторыю горада, але і кажа, якім ён слаўным сваёй гісторыі быў і якім ён слаўным гісторыі будзе надалей. Добра, дзякую, Владимир, за такую цікавую экскурсію. Ну, а мы развітваемся з вами. Калі будете чарговы раз праходзіць гэтай вуліцай, згадайце абавязкова пра гісторыю віцебскіх замкаў. Як заўжды, на ўспамін паштоўка. До сустрэчы. Сила Рэчы Паспалітай на замак Віцебскі абапіраецца. Запіс у Канстытуцыі Рэчы Паспалітай.